Мой родны кут, як ты мне мілы. А вы памятаеце, што гатавалі вашыя бабулі? Сёння я хочу паказаць вам простую страву з майго дзяцінства. Хто яшчэ не забыў гэты пах пярлоўкі з печы ў чыгунчыку. Захоўвайце рэцэпт і гатоўце разам са мной. Спачатку свініну наразаем на кавалачкі. Патэльню разаграваем з невялікай колькасцю сланечнікавага алею і пачынаем абсмажваць. Далей наразаем адну цыбуліну і дадаем да крыху падсмажанага мяса. Палову морквы шаруем на буйнай тарцы і таксама дадаем да мяса. Змешваем, дадаючы 2 сталовыя лыжкі кетчупа і палову шклянкі вады. Тушым яшчэ 5 хвілін. Пераходзім да зборкі нашай стравы. Спачатку выкладваем пярлоўку, папярэдне прамытую і замочаную ў халоднай вадзе на 12 гадзін. Далей дадаем абсмажаную свініну. Абавязкова солім і кладзем па 2 лісціка лаўровага ліста. Наліваем палову шклянкі вады і дадаем спецыі для мяса. Закрываем гаршчочкі і ставім у разагрэтую да 170 градусаў духоўку на 1,5 гадзіны. Ежа з дзяцінства гатова. Дзякуй вам за прагляд і прыемнага апетыту, мае любімыя гледачы!